Ну што, пачнем непасрэдна пад'ём. Незабыўнае падарожжа па велічных. О, паглядзіце на гэта. Велічных гарах Хуаншань. Тут кожны камень, кожны вадапад мае сваю гісторыю. Ну і як пра будь-якія іншыя горы, тут таксама шмат нейкіх легенд. Нават сама назва перакладаецца жоўтыя горы. І ў Кітаі жоўты гэта заўжды быў колер імператара. О, хтосьці тут нешта пытае. Hello. Where are you from? Belarus. Belarus Byelorussian. Europe. Can you speak China? 你的英文比我的中文好。你说英文说得很好。我不会说中文。你说很好的英文，我不会，我听不懂。你说的比中文还比我的标准。Я кажу, што я не размаўляю па-кітайску, яны кажуць, што а яны не размаўляюць па-англійску. Вось мы спрабуем знайсці. 拍视频怎么说啊？他会说中文啊。你会进你的视频吗？你们也走路？对，我们徒步 travel 就徒步上去。徒步怎么说 Are you 啊？ Walking? 对 Hike. Okay. 连最简单的都不会了吗？ Яны таксама будуць пешкі, таму вось будзем іх бачыць. 怎么说的？你来中国多久啦？我来了8年。你来了8年。哇，是的。不是Пытаюсь, сколькі я ў Кітаі. Кажу, 8 гадоў. Яны, вельмі доўга. Ладно, пойдзем шукаць, потым трошкі яшчэ распавяду зараз пра Хуаншань. Адно з паданняў гаворыць пра тое, што ў гор Хуаншань былі бессмяротныя істоты, якія высаджвалі сосны, каб пакінуць знак свайго знаходжання і падарожжаў. І гэтыя дрэвы нібыта валодаюць асаблівымі якасцямі, якія могуць прыносіць шчасце тым, хто іх сустракае. І гэтых сосен па ўсяму Хуаншань вельмі шмат. Той, як яны растуць на саміх вось гэтых скалах, гэта проста нешта цуднае. Ну а так, увогуле ўсе гэтыя горы гэта бясконцы вось такія ступенькі. Частка з іх могуць быць сапраўды старажытнымі, а частку зрабілі ўжо пазней. Дарэчы, вось гэтыя дзядзькі, якія працуюць, кожны з гэтых мехаў важыць можа кілаграм пад 50. Можа трошкі менш. Так вось, справа ў тым, што калі мы былі здесь першы раз, яшчэ з 2 сябрамі, мы ўбачылі дзядзьку гэтага і так, яму ж цяжка, трэба дапамагчы. Ну і карацей, мы паспрабавалі дапамагчы. 10 там 3 хвіліны паспрабавалі, і стала зразумела, што дзядзькі без нас трошкі лягчэй. Я не ведаю, як яны гэта цягаюць. Тут проста ідзеш, і ўжо нават, колькі, 30 хвілін я іду, і ўжо чую, што спіна трошкі валога. А ісці вось па такіх ступеньках яшчэ прыкладна 4 гадзіны. І калі на пачатку ступенькі яшчэ добра, бо неяк зручна, то потым ты разумееш, што па звычайнай сцежцы можа было нават лягчэй. Цікава, не ведаю, ці будзе бачна на відэа. Там трошкі або гэта вадапад, або штосьці, або гэта снег. Ось там цекла вода, і засталіся такі каляровыя полосы, рысы, не ведаю.
Ступеньки, ступеньки, ступеньки. Ось ще один дядька. Іде, поглядіться. Ой. О. До речі, у другий раз, коли я був тут, так само. Hello. Перед Новим годом, десь у 2019 році. Тут було шмат снігу. Прикладно у той ж самий час, але було сніжно. А зараз ви поглядіться, нібито осінь. Ось, до речі, одна зі старожитних стежок. І ось нова. Тяжко йти, так ці інакш. Коли хтось не підрихтований увогуле, то тяжко. Але є тут такий ще лайфхак. Ті, хто вельми стомився, можуть скористатися тут такою послугою, як тебе можуть донести до гори, до вершини. Це коштує прикладно $20, 120 там, юанів, трошки менше за $20. Ну там різні кошти. І виглядає це ось так. Ось таке кресло. І один спереди, один ззаду. І на гэтым стульчике па вось гэтых ступеньках данясуць до самого верха. Гэта для тых, хто там увогуле стаміўся. У першы раз бачили мы 2 або 3 чалавекі, але там былі такія бабулькі, што зразумела, цяжка ім. Ну что, памятаете палки по 3 юаня? Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year!